Цілі нанесені на карту та озвучені. Зеленський веде відлік. Банкова чекає на реакцію Мінська. У Києві заявили, під прицілом Гомельська та Брестська області. Саме там, за заявою Зеленського, перебувають 4 російські ретранслятори, які допомагають Росії завдавати ударів по Україні. Крім того, Київ підрахував і знає адреси заводів у Білорусі, які працюють на Росію. Йдеться у повторній заяві Зеленського. А він також натякає: більше жодних дипломатичних ігор. Київ вимагає реальних дій. Якщо ретранслятори не буде відключено, цілі будуть знищено. Зеленський також вимагає, щоб Лукашенко довів, що не хоче війни. Також ми знаємо про кожен завод у Білорусі, який працює на Росію і працює на цю війну. Кожне підприємство, яке постачає компоненти для російської зброї, для бронетехніки, для ракетних систем. І також підприємство, що постачає Росії пальне на війну, це все втягування. Втягування Білорусі в війну. Україна не хоче цього. І ми попередили фактично керівництво Білорусі, яке впливає на відповідні події. Загалом, тільки за січень-травень постачання бензину з Білорусі в Росію зросло в 13 разів. І якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, дизелю утричі. На жаль, це допомагає Росії адаптуватись до тиску і не наближає мир. Має бути навпаки. Мир має наближатись. І Білорусі варто робити ті речі, про які говорить її фактичне керівництво неофіційними каналами, щоб ми в Україні дійсно бачили, що Білорусь дійсно проти цієї війни. І детальніше про це ми будемо говорити далі. Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону, голова Білорусь 2.0. Робім разом долучається до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю вас. Дякуємо, що сьогодні долучилися до нас. День добрий, взаємно. Пане Сергію, говорячи про усі публічні заяви нашого президента Зеленського, на вашу думку, чому саме зараз наш президент говорить мовою вже, мабуть, може так говорити, мовою ультиматумів? Ну, глядіть, Лукашенко зрозуміло сенсував у тим ліку, от у цим довгим інтерв'ю до арабів. Ён, у прынцыпе, спрабаваў данесці вот таким вот форматам доўгае інтэрв'ю месседжы да розных краін. У тым ліку, заўважце, там была апеляцыя у тым ліку да арабскага свету. У арабскім свеце это заўважылі, і, у прынцыпе, тое, што яны сабе ў загалоўкі вынеслі, это што Газа это Холокост фактычна. То бок это было адресавана для арабаў, для Путіна была другая. Як бы так цалкам Лукашенко паўтарыў усе наратывы расійскай прапаганды, але ж пры гэтым як бы так і да Украіны быў асобны месседж, дзе ў прынцыпе Лукашенко бадай што першы раз як бы так у афіцыйным фармаце папрасіў прабачэння ў прэзідэнта Украіны Зеленскага. І больш таго, ён прызнаў, што фактично на сённяшні дзень беларускія сілавыя структуры, беларускае міністэрства абароны у параўнанні з украінскай арміяй, у прынцыпе, это, ну, скажем так, як у боксе гавораць розныя вагавыя катэгорыі. То бок ён зразумеў, што Беларусь застаецца безабаронная. Безабаронная, разумеючы, што той же самы саюзнічак Расія, ён, у прынцыпе, ну, ніяк не забяспечыць ні супрацьпаветранай абароны, нічога. А Беларусь у параўнанні, як бы так, па адлегласці ад Украіны, это не Хабаровск з Владзівастокам. То бок Беларусь атрымліваецца практычна на далоні перад украінскай зброяй. І больш таго, глядзіце, ўсё ж такі можна гаварыць пра тое, што Беларусь рэальны саўдзельнік, Беларусь дае магчымасць якраз Расіі не толькі лагістычная, але і ў тым ліку, як бы так, прадастаўляе магчымасці радыётранслятараў, скарыстоўваюцца звычайныя матчы GSM-аўскай сувязі, дзе русакі, апроч таго, што скарыстоўваюць магчымасці GSM, так яшчэ як бы на розных частотах як бы навешваюць свае ретранслятары.
Украіна ўжо папярэджвала, я, наколькі ведаю, это не першы раз, прычым папярэджвала, памятаеце, было колькі месяцаў таму падобная заява. І ў прынцыпе тады Сергей Флэш агучваў з боку Украіны пра тое, што на беларускім баку рэтрансляторы. Але ж тады украінцы спакойна ССО, я так разумею, зайшлі цішком, знішчылі, і ніхто не рабіў з гэтага публічнага, як бы так, ну вот папярэджання. Это быў такі месседж, што называецца пад дываном, пад кілімам. Ну, але ж відаць, што Лукашенко яго не зразумеў, не ўцяміў, таму як бы так зараз Украіна перайшла ўжо да, скажем так, называць рэчы сваімі імёнамі непасрэдна ў публічнай сферы. Пане Сергію, а говорячи про те, що Лукашенко не має можливості впливати, чи зможе він все одно якимсь чином вмовити Москву, якщо все-таки, поки Путін не скаже, він не прибере ці ретранслятори і все одно буде допомагати, або тишком-нишком сам якимсь чином знести ті самі ретранслятори або припинити допомогу, яку він зараз дає, про яку каже наш президент. Чи, на вашу думку, можливий такий вихід з цієї ситуації для білоруського диктатора? Я думаю, что это будет самый простый вариант. Каб яму захаваць свой твар, яму, в принципе, зрабіць это, скажем так, не публічна, а потым як бы так Путіну сказаць, ну што я зраблю, што вот чарговы раз украінцы прыйшлі са свайго боку, як бы так знішчылі і ўсё. Ну. То бок зрабіць самому, а зваліць як бы так на украінцаў. Вот і ўсё. А пане Сергію, говорячи також загалом про Лукашенка, наскільки він зараз, на вашу думку, боїться за себе, за своє місце? Ми багато говоримо про те, що Путін після того, як українські дрони почали прилітати і по економічному форуму в Петербурзі, він дуже сильно почав боятися і по Москві. Ще більше страшно, бо у України вже є велика зброя, яка може долетіти до Москви. На вашу думку, наскільки сильно ще і Лукашенко також переймається за своє місце? І наскільки ось такі ультиматуми з української сторони можуть змусити його до різних дій, знову таки, можливо, ще гірших, ніж він зараз робить на території Республіки Білорусь? На жаль, глядзіце, на жаль, няма на сённяшні дзень рэальнага варыянту адцягнуць Беларусь ад Расіі. Расія за гэты час уклала каля 150 мільярдаў, і пры такіх інвестыцыях яна, конечно, не адпусціць Беларусь просто так па сваёй волі. Лукашенко вельмі быў паспадзяваўся на вялікую сделку з Трампом, якая планавалася. Ну, але ж ён пераацаніў ідэалагічна, ён быў упэўнены, што як толькі Амерыка, Трамп дасць каманду еўрапейцам, то еўрапейцы і Польша, і Літува адразу здымуць санкцыі з беларускага каля і дазволяць транзіт беларускага каля цераз сваю тэрыторыю. Але ж гэтага не адбылося, і Польша і Літува праявілі прынцыповасць, таму як бы так вялікая сделка, што называецца, зараз падвісла. Ну і давайте будем шчырымі, як бы так, напэўна, Трампу зараз больш баліць за Іран, чым за Беларусь. Таму для Лукашенко вельмі спадзяваўся, што ён знойдзе чарговага спонсора. Яму ж галоўнае, ён асабістую ўладу любіць значна больш, чым Расію. Адно, што Расія, канешне, прывязала яго і на заканадаўчым узроўні, і глядзіце, вот тое размяшчэнне фармальнае, нават абвяшчэнне пра магчымасць размяшчэння ядзернай зброі на беларускай тэрыторыі, это такі сабе траянскі конь. У чым праблема, я патлумачу тое, што афіцыйна дагавары заключаны, ніхто рэальна не ведае, ці ёсць это ядзерная зброя на беларускай тэрыторыі, ці яе няма. Хутчэй за ўсё яе рэальна няма. І нават навучэнні яны пагаворваюць, прывозілі ММГ, модель масагабарытную, а не баявую часціну да Іскандэраў. Глядзіце, вот у чым пагроза, тое, што пры любым транзіце ўлады, які будзе ў Беларусі, які будзе не падабацца Маскве, Масква мае юрыдычнае права ўвесці свае войскі, патлумачыўшы тым, што мы ж толькі за тое, каб ядзерная зброя не патрапіла ў рукі нехарошых людзей. То бок, бачыце, Лукашенко сам давёў Беларусь до такога стану, што на сённяшні дзень дагуляўся з Расіяй ўжо настолькі, што ён фактычна, ну, як бы так, не ведаю, што, ну, хіба толькі канчына Расіі ў стылі Савецкага Саюза, як Савецкі Саюз сканаў пасля вайны в Афганістане, і калі цэны на нафту пасыпаліся. Я вельмі спадзяюся, што, ў прынцыпе, Трамп свядома, несвядома, ён паўтарае тыя ж самыя алгарытмы. Таму што, глядзіце, экспорт нафты з Венесуэлы вырас за гэты час, пасля ліквідацыі Мадура, на 50%.
Тое ж самае зараз адбудзецца, калі іранскую нефть усё ж таки пусцяць на сусветны рынок, то цены реально опустятся, магчыма, до 20 до 30 доляраў, што, ў прынцыпе, ніжэй сабе кошта здабываемай Расіяй нафты. Таму я як бы так вельмі спадзяюся, што ўсё ж таки, што пора ўжо Расіі пайсці тым жа шляхам, што і Савецкі Саюз. От тады як бы ў Беларусі з'явіцца магчымасць вырвацца з кіпцюраў Расіі. Пане Сергію, якщо ми говоримо про Лукашенко, і завдяки також і вашому розумінню, ми також краще можемо бачити, що він може робити і що він так буде робити. А якщо ми кажемо про самих білорусів, про народ, про суспільство, якої у них зараз є думка всередині суспільства, чи підтримують вони те, що відбувається, допомогу Росії і війну проти нашої держави, якщо ми кажемо вже про цей вже початок 5-го року війни повномасштабної проти України? Ну, глядзіце, ёсць такі негласны кансэнсус, ён, у прынцыпе, асабліва не афішуецца. Это тое, што беларусы, нават калі трэба разумець, што Беларусь знаходзіцца ў інфармацыйным поле расійскім, то бок і тэлевізія, і ўсё, натуральна, там больш грошай, там больш відовішчны контент, таму беларусы багата глядзяць як бы расійскую ўсю эту тэлевізію. Але ж пры ўсім пры тым, вот тыя сацыялагічныя пытанні, якія праводзіліся, сведчылі, што як бы так, падтрымліваюць быццам бы дзеянні Расіі ва Ўкраіне каля 40%, а пры этом як бы так дапускаюць удзел беларусаў менавіта ў вайне супроць Украіны рэальна 5-7%. Всё. Это пры тым, што, ну, в прынцыпе, 5-7% это ёсць тыя рускамірскія, якія жывуць на беларускай тэрыторыі. Это і свае манкурты, это як бы так і панаехалыя расіяне, якія як бы мараць пра далучэнне Беларусі да складу Расіі. На сённяшні дзень, глядзіце, Лукашенко ў тым ліку і па сваіх сілавых структурах праводзіў пытанне. Прыйшоў ён да высновы, што ў лепшым выпадку нават вот сярод сіл спецыяльных аперацый, ну там самае вялікі адсотак тых, хто гатовы быццам бы удзельнічаць у вайне супраць Украіны, аж на 15%. То бок, уяўляеце, астатнія 85 пры вот этой прапагандзе расійскай, нават яны не хочуць, як бы так, яны не дапускаюць. Больш таго, глядзіце, вот зараз усе прыціхлі пасля вот этого інтэрв'ю Лукашэнкі, дзе ён папрасіў прабачэння ў прэзідэнта Украіны Зеленскага. Русакі, ну, рэальна ўсе разумеюць, што інцыдэнт, як бы так, смерць беларускі ад дрона у Бранскай вобласці, дзе беларускія дзеці ехалі ў Гурзуф, што насамрэч это, ў прынцыпе, расійскі адказ на вот якраз, скажем так, спробу Лукашэнкі знайсці разуменне з Кіевам. Таму як бы ўсе беларускія сілавікі зараз як бы так прыціхлі, ніхто як бы так на прасткі не агучвае, што это Расіяй зроблена. Як бы так 98%, ну, на маё разуменне, я бачу, канешне, праявы тых, хто пачалі расійскую прапаганду працягваць, што это, маўляў, украінцы зрабілі, што вот это мусіць выклікаць, як бы так, ненавісць беларусаў да Украіны. Але ж падобна, што нічога з гэта не спрацоўвае, таму што 98% нават беларускіх сілавікоў разумеюць, што это чыста расійская правакацыя. Пане Сергію, а якщо ми кажемо про, повертаючись знову до Лукашенка, що для нього сьогодні страшніше? Реакція Путіна, якщо ми кажемо про те, що він буде робити те, що хоче Україна, удари України, і потім вже те, що він може отримати від них, або знову таки те, що народ може піднятися проти нього. От що, на вашу думку, зараз для Лукашенка є найстрашнішим, якщо ми кажемо, або та нічним жахіттям, або загалом тим, чого він боїться? Ну, глядзіце, ён рэальна ацэньвае ўсё, што адбываецца ў свеце. Пасля Мадуры ён, канечне, быў захваляваўся. Але ж зразумеў, што нагоды для вот такой спецаперацыі, як правялі амерыканцы ў Венесуэле, як бы у нас у Беларусі няма. Вельмі ён як бы так пільна сочыць за падзеямі ў Уране. Ён же ж, памятаеце, калі нават спецпрадстаўнік прыязджаў Трампа, Коул, калі прыязджаў у Мінск, то ён нават спрабаваў нейкія там свае парады даваць па Ірану. Ну, але ж відавочна, што ён адсочвае, чаму ён зрабіў выснову, што адзіны варыянт, якім чынам яго могуць адхіліць да ўлады і знесці ягоную сістэму, это выключна вайскавая наземная аперацыя. І гэта яго вельмі хвалюе, і ў першую чаргу ён бачыць, што это адзінае, адкуль это магчыма, это якраз з украінскага боку.
Таму ён і пачаў як бы так, ну, і у тым ліку прасіць прабачэння у прэзідэнта Зеленскага. Ну, а ва ўсіх астатніх, вот тое, што вы называеце зараз пратэсты, я не лічу, што магчымыя ўнутры Беларусі. Таму што, глядзіце, вот ад моманту пратэстаў 2020 года цераз турмы яны прапусцілі больш за 40 тысяч беларусаў. Это раз. Па-другое, з Беларусі з'ехала, было выціснута таксама па палітычных ці каля палітычных матывах ад 700 тысяч до 2 мільёнаў. То бок для нацыі у 9 мільёнаў, я нагадаю, што калі Лукашенко прыйшоў, у нас было больш за 10, а вот за часам ягонага царавання чамусьці мільён ужо кудысьці праваліўся. Ну і вот до 2 мільёнаў, якія зараз з'язджаюць пастаянна перыядычна на работы куды-небудзь падалі ад Беларусі, то Пане це Сергію, бо я прошу у вас вибачення, але, на жаль, наш час вже майже повністю сплинув. Пане Сергію, дякуємо, що долучились до нашого етеру. Дякуємо, що розповіли детальніше про те, що зараз відбувається в білоруському суспільстві, про те, чого боїться Лукашенко, живе Білорусь. Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону, голова Білорусь 2.0. Робім разом. Долучився до етеру на апострофі. Дякуємо вам, пане Сергію. Дякую, слава Білорусі. Героям слава.